Чарнобыльская тэма пагрукалася асабіста да мяне, гэта, канешне, на пачатку 90-х, калі я стаў дэпутатам Верховнага Савета 12-го склікання. Я думаю, што тады гэта быў такі пік актуальнасці гэтай тэмы. Не таму, што беларусы раптам павярнуліся да прыроды і раптам адчулі ў сябе нейкую такую адказнасць там за наступныя пакаленні, што будзе з нашай маці прыроды. Не, гэта знешнія чыннікі, але яны так паўплывалі, што краіна рэальна жыла гэтай тэмай. Да мяне эта тэма прыйшла праз палітыку, але адчуванне, што гэта праблема, яно было, калі я з'ездзіў у Брагіну на роўлю, так, нас вазілі там аўтобусамі, і ўсё, але это было, канешне, жудасна. У мяне засталіся такія пачуцці, ўжо нас правезлі там і па вёсках, якіх я сам вырас на вёсцы. Стаіць вёска, так, а там няма ні адной жывой асобы. І гэта страшна, стаяць гэтыя дамы, і ўжо такое некае, мне нават зараз такое ўяўленне, што мне падаецца, што это не чуў там ні птушак, некая, як мёртвая зона. Чалавек, які жыве у атачэнні людзей, ці ў горадзе, ці вёсцы, там раптам ён трапляе, і абсалютна няма нікога і нічога. 90-е гады масавыя акцыі это нармальная з'ява. І гэта не толькі датычна Чарнобыля. У сваёй выбарчай акрузе я мог арганізаваць акцыю на некалькі тысяч людзей так. Не валодаючы ніякімі тэхналогіямі, з бюджэтам нулявым. Актыўнасць грамадзянская, яна была проста велічэзная. Людзям да ўсяго была цікавасць. І у іх было такое адчуванне, што яны могуць на нешта паўплываць. У іх была вельмі высокая матывацыя да актыўнасці. І, канешне, арганізаваць акцыю ў пачатку 90-х, я маю на ўвазе з пункту гледжання масавасці, і цяпер гэта абсалютна розныя рэчы. І гэта трэба прымаць да ведама. Таму што можна сказаць, калі на буйную акцыю, якую арганізоўвалі палітычныя структуры, выходзіла некалькі тысячаў на пачатку 90-х, то это, можна сказаць, правал там, яна неўдалая. А зараз некалькі тысячаў гэта велічэзны поспех. Бо сітуацыя абсалютна іншая, атмасфера іншая, людзі настроены па-іншаму. Няма гэтай матывацыі ўдзелу, няма этой актыўнасці, ёсць велічэзны страх. Усё гэта трэба прымаць да ведама. Кожны шлях, які быў арганізаваны і праведзены, ён мае сваю каштоўнасць. Таму што у гэтага шляха ёсць пачатак, але ў яго не можа быць нейкага канца. Нават калі у гэтым годзе выйдзе 20 ці 30 чалавек, мусіць быць адзін нехта, хто можа зрабіць гэта, як казаў Івашкевіч, светлай памяці яго, калі мы гаварылі. А што вы зробіце, калі там будзеце адзін? Я прыйду, буду адзін і буду чакаць другога. Так у нашай сённяшняй сітуацыі. Трэба думаць не толькі, каб усё зводзілася да аднаго дня, на працягу года і толькі адным нейкім дзеяннем. У гэтым праблема. Любыя нейкія акцыі, мерапрыемствы, дзеянні, рухі, якія не даюць гэтай памяці згаснуць, іх трэба вітаць. І калі ўжо весці дыскусію, то весці менавіта пра пашырэнне форм, якім чынам гэтую тэму трымаць у фокусе ўвагі шараговага грамадзяніна, уладных структур, міжнароднай супольнасці. Так стаіць пытанне, калі мы говорим пра нейкую стратэгію, бачанне таго, што рабіць з гэтай праблемай. З самага пачатку гэта было і палітычнае пытанне, гэта было пытанне адказнасці ўладаў, чаму адбылася гэтая трагедыя. Рашэнні, якія прымаліся, яны насілі палітычны характар. Тое, што адбывалася вакол гэтай трагедыі, калі яно ўжо здарылася, яно было палітызаванае, таму што яно было закрытае, таму што яно было пад грыфам сакрэтна, таму што людзей выводзілі на першамайскія дэманстрацыі, ведаючы, што гэта ўжо небяспечна, і гэта палітыка. Пагаджуся, што трэба, бо ў нас такое чорна-белае аддзяленне. Падаўляючая большасць людзей лічыць, што яны па-за палітыкай. Хоць гэта дыскусійна, але ён лічыць, што і я не ў палітыцы, і я ніякім чынам не хачу, каб мяне асацыявалі з гэтым. А тут, калі направа далой Лукашенка
далой урад, і яны толькі гэта бачаць, то, канешне, гэта такі, ну, калі не мур, то гэта ўсё-такі некая перашкода. Трэба ўсё ж такі тэму вяртаць больш у такое русло грамадзянскай адказнасці, экалагічнай праблемы памяці, што гэта не толькі не столькі палітыка, што гэта ўсё ж такі праблема кожнага з нас, нашых сем'яў і тых, хто будзе на гэтай зямлі. Просто уладам за гэты час іх стратэгія была на тое, каб чарнобыльскую праблему выцясняць на перыферыю, выцясняць з галоўнай павесткі дня у раздзел «Рознае». Это была іх стратэгія. І калі гэта стратэгія, калі гэта мэты і задачы, то на гэта накіруюцца вялікія высілкі. Гэта тэма так ці інакш сыходзіць з медыйнай прасторы дзяржаўнай. Калі яна прысутнічае, то яна, ну, так носіць нейкі такі фармальны характар. І вот гэтая стратэгія, яна прывяла да таго, што і людзей пачалі запалохваць, вот, што пра гэту тэму, асабліва з нейкімі лозунгамі, ты не мусіш выходзіць публічна. Гэта ўжо ёсць асацыіравалася з палітыкай і з праблемамі для людзей. Вот калі б зняць гэтае табу, это вот галоўнае дзяржаўна, то я думаю, што колькасць, ну, не ведаю, не будем гаварыць пра нейкія адсоткі там, але істотна павялічылася. Сёння многіх не пускае на чарнобыльскі шлях тое, што яны ведаюць, што гэта не адабраецца уладай, у плане не вітаецца. І гэта азначае пайсці туды, гэта стварыць нейкія магчымыя праблемы ў сябе там на працы, а ў сітуацыі, калі 80% людзей знаходзяцца ў фінансава-эканамічнай залежнасці ад дзяржавы, то, канешне, гэта ўплывае. Гэта могуць быць фільмы дакументальныя, гэта можа быць так, музеі, і Чарнобыльская зона, і ў Менску. Я думаю, што нам трэба пашыраць геаграфію. Трэба, каб гэтыя мерапрыемствы ладзіліся, ну, пажадана, каб нешта адбывалася як мага большай колькасці населеных пунктаў і не толькі, якія маюць датычнасць да Чарнобыльскай зоны. Чарнобыльскі шлях, ён мае ўжо сваю гісторыю, і пажадана, канешне, яго захоўваць, але ён мусіць быць праз коску. Далей, чым больш мерапрыемстваў рознага фармату, з рознай колькасцю людзей, тым лепей. Можна прыдаць некую дадатковую цікавасць, канешне, Чарнобылю праз прызму атамнай астравецкай станцыі. Чарнобыль мінулага, гэта можа быць і астравец будучыні. Шмат зараз залежыць ад грамадзянскай актыўнасці, ад канкрэтных людзей, ад канкрэтных асобаў. Ты можаш зрабіць свой асабісты чарнобыльскі шлях. Тут ідзе змаганне паміж сумленнем і страўнікам. Ёсць людзі, у якіх сумленне замяняе страўнік, і для іх гэта галоўна. І улады гэта разумеюць. І, канешне, яны зараз, напрыклад, у самім астраўцы, там, канешне ж, стварылі магчымасць працоўных месцаў. Не бог весь які, але яны там ёсць. І для такіх невялічкіх раённых цэнтраў гэта вельмі вострая праблема. І яны купляюць гэтых людзей. І гэта, канешне, выглядае цынічна. І таму вот у самым астраўцы людзі падзяліліся прыкладна пароўну. Адныя гавораць, што ну, нічога страшнага, на наш век як бы хопіць этой працы і жыцця і блакітнага неба над галавой. І ёсць частка, якія, канешне, разумеюць гэтую праблему, што это не жарты.